Вось гэты чалавек адзін з аўтараў здымкаў на Магілёўскай выставе. Нямецкі салдат, які фатаграфаваў горад у акупацыю. Страшны час, трагедыя народа і людзі, якія ў ёй гінулі і выжывалі. Дзякуючы гэтым фотаздымкам, набытым у асноўным на інтэрнэт-аукцыёнах, мы можам пабачыць Магілёў 1940-х гадоў. Для сталых людзей настальгія, для маладых цікавасць да гісторыі. Жыхары горада шукаюць сапраўдны дух, сапраўдны гістарычны дух горада. Яны аглядаюць гэтыя фотаздымкі, яны акунаюцца менавіта в тую прастору, якая магла бы тут існаваць, але ж, на жаль, не захавалася. Гэта выстава, па якой немагчыма прайсціся хуткім крокам і позіркам. Тут трэба углядацца ў дэталі. І нездарма выстава «Невядомы Магілёў» мае падзагаловак «Вяртанне». Асабліва мяне кранула жанчына, которая, выходзячы з гэтай выставы, з сэрцам высказалася сваёй сяброўцы, што цяпер трэба дзесьці сесці і моцна падумаць. Для чалавека гэта была нейкае асабістае перажыванне, зноўку вярнуцца ў гэтыя ўмовы. Ёсць людзі, которые цікавяцца проста гісторыі горада, ёсць людзі, которые цікавяцца, як выглядаў горад. Тут, нягледзячы на тое, што паказана вайна, жахі вайны, усё ж такі бачна цудоўная і выкшталцоўная магілёўская архітэктура, якая ўжо, на жаль, знікла. Такім чынам, сума гэтых усіх уражанняў і эмоцый, яны і ствараюць гэты ажыятаж, які стварыла гэтая выстава. Як вядома, большая частка фотаздымкаў з калекцыі Алега Лісоўскага, нямецкага калекцыянера, ураджэнца і патрыёта Магілёва. Іншая набыта музеем гісторыі горада. Гэта версія выставы абноўлена амаль на трэць. І гэта абнаўленні робяць уражанне. Два фотаздымкі з польскага архіву дапоўнілі ўжо вядомую выяву. Гэта смяротнае пакаранне партызанаў і падпольшчыкаў Магілёва, якое адбылося 25 красавіка 42 года. Тут, на гэтых фотаздымках, якія зараз у нас абнаўляюць нашу выставу, можна пабачыць гэтых людзей, власна кажучы, іх твары. Можна пабачыць іх эмоцыі, можна пабачыць, што гэта за характар людзей. Відавочна, што гэта людзі-героі, гэта людзі, которыя праяўляюць непасрэдна зараз у апошнюю хвіліну свайго жыцця мужнасць, гераізм, тое самае, дзякуючы чаму мы перамаглі. Новыя фотаздымкі – гэта таксама страшныя пажары ў Магілёве. Хударлявы конь у двары дома Сталіна, гэта там, дзе цяпер бібліятэка, імя Карла Маркса і нават котка. Асобная частка абнаўлення выставы – інтэрактыў, для чаго стварылі асобны сайт. Там можна правесці тэст на веданне старога Магілёва і правесці яшчэ некалькі ўзроўню, прычым у выніку атрымаць прыз ад самога Лісоўскага. Ілона Іванова, Александр Артем'єв, Навіны рэгіёна.